У жыхароў і гасцей Шклова ёсць унікальная магчымасць пазнаёміцца з рэдкімі і экзатычнымі жывёламі, якія зараз прадстаўлены на выставе ў раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. Толькі паглядзіце, колькі цікавых прадстаўнікоў фаўны можна ўбачыць у адной выставачнай зале. Яркія экзатычныя жывёлы здзіўляюць сваім выглядам і звычкамі. І, вядома, на іх лепш толькі глядзець. Экзатычныя жывёлы належаць Міхаілу Вячорка з Віцебскай вобласці. Прыватны калекцыянер прывёз у наш горад карткахвостага пітона, змей, яшчарак, жаб. Самы унікальны экспанат на выставе – гэта кайманавая чарапаха. Больш такога памеру гэтага віду чарапахі ў Беларусі нідзе няма. Из черепах самый уникальный, единственный в Беларуси по своим размерам – это каймановая черепаха. Также есть греческая черепаха представлена из сухопутных, среднеазиатская. Есть некоторые другие виды черепах. Помимо этого, неплохие или интересные экспонаты есть у нас короткохвостый питон из более мелких змей, ужеобразные в виде полозов, молочная змея, синелайская молочная, альбинос. Аднак вернемся да кайманавай чарапахі. На першы погляд яна вельмі спакойная і проста не можа нанесці ніякай шкоды. Аднак гэта толькі на першы погляд. Кайманавая чарапаха мае вялікую галаву з выпуклымі вачамі, вялікую пашчу з вострымі сківіцамі, магутныя кіпцюрыстыя лапы. Жывёла вядома сваёй агрэсіўнасцю. Она представлена в виде доисторического, назовем так, дракона доисторического периода. Один из выходцев того периода. Самые милые, наверное, эублефары, которые наиболее распространены в Беларуси и обитают у многих ценителей живности. Таксама прадстаўлена некалькі відаў яшчарак. Адзін з самых эфектных прадстаўнікоў – йеменскі хамелеон, які жыве ў Саудаўскай Аравіі і Йемене. Экзатычныя жывёлы знаходзяцца ў спецыяльных тэрарыумах, і для іх створаны камфортныя ўмовы знаходжання. Большасць рэптылій і амфібій любіць пераважна трапічны і субтрапічны клімат, таму празрыстыя ёмістасці абсталяваны лямпамі, якія не толькі асвятляюць, але таксама выконваюць функцыю абагравальнікаў. Не ўпусціце выдатную магчымасць акунуцца ў захапляльны свет жывёл і больш даведацца пра прадстаўнікоў фаўны. Наведаць выставу можна як у буднія, так і ў выхадныя дні і атрымаць незабыўныя эмоцыі. У запасе ўвесь красавік.